У абласным цэнтры ў дзень 100-гадовага юбілею камсамола Беларусі сабраліся актывісты з розных рэгіёнаў вобласці. Ветэраны камсамольскага руху, сённяшнія лідары БРСМ. Маладзёжная арганізацыя цяперашняга ўзору, а ў яе саставе сёння парадка 40 тысяч юнакоў і дзяўчат з Брэсцкай вобласці, нашчадкі камсамола. Пакаленне яднае цесная сувязь. Для сустрэчы месца было абрана невыпадкова. Шматгадовы рытуал памяці і павагі да гісторыі краіны у складанні кветак да вечнага агню Брэсцкай крэпасці стала пачаткам чарады мерапрыемстваў. 100 лет ЛКСМБ для меня много значит. По существу комсомол выбрал мне судьбу. Так получилось. Я в школьные годы вступил в комсомол, был членом комсомольской организации. Сейчас ребята не хуже нас. Потом они более развиты, в смысле интеллекта, может быть, и возможностей у них больше. И кто желает проявить себя на общественном поприще, он имеет больше возможностей. Адкрыты дыялог працягнуў сустрэчу пакаленняў ва ўрачыстай абстаноўцы. Адзначылі ўклад лідараў БРСМ розных рэгіёнаў Брэшчыны. Абмеркавалі пытанні маладзёжнай палітыкі, цікавых накірункаў дзейнасці і новыя праекты. Нагадалі доўгі шлях арганізацыі, перамогі і дасягнення. Запланировано по программе еще переезд в Брестский район. У нас тоже будет там акция «Беларусь помнит». Мы возложим цветы. Мы примем в пионеры. Такая тоже добрая, может быть, традиция советского прошлого. Поэтому организация «Жить», и та организация тоже жива в сердцах ветеранов комсомольского движения. 2600 ребят на данный момент мы трудоустроили. Находится, чтобы действительно они вот именно вот с комсомольского времени, вот эти студотрядские традиции, романтика, она продолжалась, развивалась и укреплялась в молодежи. Вот. И, конечно же, хочется, то есть на самом деле, больше инициатив. Упэўнена крочыць да мэты. Галоўная характэрная рыса камсамольцаў 20-го стагоддзя і дэвіз актывістаў 21-го. Софія Бережная, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».